Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры і сёння будзем размаўляць з кіраўніком фонда Байсол Андрэем Стрыжаком. Андрэй у нашай студыі. Прывітанне. Прывітанне ўсім. Ну, нагадваю вам, што гэта жывы эфір, таму, калі ласка, вашыя пытанні, вашыя каментары, па сутнасці пажаданай размовы у чат-трансляцыі, ўсё, што адпавядае здароваму сэнсу і не ўтрымлівае наўпростых абразаў, будзем зачытваць. Так, далей лайки, дызлайки, безумоўна, калі не падабаецца нават дызлайк, нам ваш патрэбны, каб у гэтага стрыму было больш гледачоў, бліжэй дэмакратычныя перамены ў Беларусі. Так я звычайна кажу, Андрэй, але вось 5 гадоў ад выбараў 2020 года прайшло, дэмакратычных пераменаў няма, Лукашенко там тусуе сваіх чыноўнікаў дагэтуль. Ну, хіба што некаторыя з іх, як старшыня Акадэміі навук Владимир Гусакоў, стареюць і даводзіцца іх ужо спісваць, да, але на іх месца, дарэчы, не, на іх месца ніхто новы не прыходзіць, гэта таксама відавочна, абмяркуем гэта крыху пазней. Ну, вось твае адчуванні праз 5 гадоў. З 5 гадоў таму, слухай, травень 20-го, да, Бабарыка і Цыпкала толькі-толькі вылучылі свае кандыдаты, ну, не вылучылі яшчэ, заявілі, што будуць там, да, Ціхановскі яшчэ не затрыманы, Ціхановскага затрымаюць 31 сакавіка, да, такая реальна весна, да, вось паглядзі з сённяшняга траўня 25-го года на гэты час, да, што ты думаеш? Ну, я думаю, што гледачоў стала троху менш, яшчэ менш стала тых, хто удзельнічае ва ўсіх гэтых наших справах, актыўнасцях, да, як это кажуць у справаздачах грантадаўцам, розныя людзі, якія бяруць гранты, і за што нас вельмі моцна ненавідзяць некаторыя іншыя людзі, што не дзіўна насамрэч, таму што людзі заўсёды зайздросцяць і не любяць тое, чаго не разумеюць. Можа быць, гэта таксама наша недапрацоўка, і часткова гэта тое, што ў 2020 годзе таксама магло спрацаваць супраць нас, бо вельмі доўгі час грамадская супольнасць і незалежныя медыа шмат у чым існавалі ў сваёй такой бурбалцы, якая была скіраваная на нейкія там, не ведаю, ну вось вызначаную нейкую аўдыторыю. А 20-й год чым адметны тым, што абсалютна слушна ты заўважыў, што тады ў нас весна прайшла з новымі палітычнымі рэаліямі, і людзі падняліся. Улада скарысталася гэтым неведаннем і пачала проста рабіць сваю класічную гульню, падзяляе і ўладар. Слухай, у 2020, мне здаецца, ніхто не думаў ні пра гранты, ні пра там як, што, проста ўсе, як ты кажаш, паднялись, рабілі агульную справу. А вось далей, да, далей нейкі час яшчэ на куражы, романтычна, да, а далей вось хто гэтыя людзі, якія ініцыююць, удзельнічаюць у гэтым падзяляй і ўладар. Бо, ну, колькасць кідаў супраць дэмакратычных сіл, да, яна, мне здаецца, расце. Апошнім часам, да, яны былі і раней, але вот апошнім часам просто гэта заўважна. Я просто зачытаю з анонса стрыма, да, мы яшчэ не паспелі забыцца пра нібыта злітую базу даных платформы «Новая Беларусь». Хаця ніякай базы даных карыстальнікаў платформы «Новая Беларусь» не існуе ўвогуле, да? То бок Павел Лібер кажа, што і кожны карыстальнік, у прынцыпе, платформы, без слова Павла Лібера нават можа праверыць, што толькі імейл, і то не ва ўсіх. Да? То бок вот скрыны з данымі — это просто фальшыўка. Да? Але сёння новая сенсацыя. Ужо Анжэліка Мельнікава, аказваецца, прыхапіла з сабой, вот я зацытую, спіс тых, каму еўрапейскія структуры дапамагалі ў Беларусі. Да? І аўтар гэтай сенсацыі, дакладчык па парламенцкай асамблеі Савета Еўропы па Беларусі Эмануэль Зінгерыс, ён, праўда, што папрасіў дадаць да сваёй заявы слова «магчыма» пазней. Магчыма, скрала, да? Слово «магчыма» ўвогуле адразу пашырае магчымасці. Ну, а магчыма, Зінгерыс, нешта, значит, з ім нешта не так. Магчыма. Цікава. Да? Пакуль я ехаў в аўтобусе, ўжо адбыліся такія падзеі, да? Варта толькі Літву пакінуць. Ну, вось, глядзі, і гэтыя укіды, злівы нейкія, да, яны раз за разам. І, ну, я думаю, што гэта працуе, пра тое, як працуе, паговорым крыху пазней. Навошта каму гэта трэба?
Ну, пачнем ад пачатку, скажем так. Сітуацыя, у якой мы ўсе апынуліся, яна не прадугледжвае наўпроставага кантакта з галоўнай праблемай, з якой мы ўвесь гэты час працуем. Гэта лукашысцкая ўлада. Яны замкнуліся ў сваім замку, яны займаюцца сваімі справамі, і дагрукацца туды ўвогуле ніяк немагчыма. Я просто параўноўваю са сваёй папярэдняй актыўнасцю, там, напрыклад, перыяд 2013-17, калі мы рабілі розныя петыцыі, рабілі розныя захады публічныя, на якія ўлада так ці інакш усё-таки рэагавала. Там, калі вы памятаеце, былі такія справы, калі мы адбіваліся ад прымусовай дзіцячай працы на полі, гэта справа Папчэні Вікторыі, калі яна загінула на полі, і вось быў публічны працэс судоў, якім я быў прадстаўніком, это зараз просто немаверна сабе уявіць, і ён масава асвячаўся ў тым ліку Еўрарадыё, і людзі рэагавалі, і ўлада рэагавала на гэта ўсё. Потым можна прыгадаць самазабойства шэрагоўца Коржыча, калі вайсковец павесіўся ў войску, і гэта таксама прывяло да моцных унутраных зрухаў, тым ліку і вайсковай гэтай ўсёй сістэме. Зараз гэтага абсалютна няма, цалкам разбураныя гэтыя масты, ўлада зачынілася, яны сябе лічаць аточанай крэпасцю, і вось як бы ніяк не камунікуюць. Але гэты патэнцыял людскі, гэтае жаданне камунікаваць з кімсьці, хто прымае хоць нейкія рашэнні, ён застаўся. І ён вельмі часта бывае негатыўна скіраваны, бо людзі думаюць, што неяк там просто вось дастаткова шокнуць пальцамі і адразу будзе вырашацца тая ці іншая праблема. Напрыклад, Ціхановская там пазваніла Сікорскаму, і ва Вроцлаве пачалі выдаваць гэтыя пасведчанні там пра наражэнне дзіцяці ці штосьці такое. Ці ў Літве там адразу ўсе паднялі рукі, дэпутаты сказалі: мы тут беса папуталі, беларусы нармальныя, все, ніхто нікога тут не з'яўляецца пагрозай. На жаль, так не працуе, і не працуе не толькі ў нашай сітуацыі. Увогуле ў любым дэмакратычным грамадстве гэта заўсёды вельмі складаныя працэсы, дзе шмат актараў, шмат цэнтраў увагі, і яны адна на адну ўплываюць. Але у беларусаў вельмі часта праз тое, што мы ніколі не жылі нармальна пры дэмакратыі, застаецца вось гэты патэрналісцкі падыход. Хтосьці там высокі чын сказаў, і все взялі пад казырёк, есть, і пайшлі выконваць. У любым дэмакратычным грамадстве так не працуе. І гэта вось чаканне, гэтыя ілюзіі, што Ціхановская у адной асобе можа вырашыць усе пытанні, яны, на жаль, сутыкаюцца з жорсткай рэальнасцю, дзе так не працуе, дзе зусім іншыя правілы. І вось я думаю, якраз такі вяртаючыся да твайго пытання, менавіта праз тое, што ёсць гэтая фрустрацыя, і адзіная персона, ну, адна з нешматлікіх персонаў, да якіх можна дацягнуцца, гэта Ціхановская, там, Франак ці я, то вось нас якраз і чубяць, таму што мы адказваем, мы рэагуем неяк, мы прысутнічаем у поле людзей. Ну, медыі таксама любяць папракнуць, што вот незалежных няма, да, усе залежныя і так далей. Але гэта фрустрацыя, мне здаецца, гэта прычына таго, што частка людзей, яна гэтыя злівы ўспрымае, злівы ўкіды, да, то бок людзі ўжо, ну, крыху незадаволеныя, у людзей праблемы не вырашаюцца, і тут яшчэ якая-небудзь сота піша, што нехта нешта скраў, нехта зліў нейкія даныя, там хакеры взламалі, бяспекі няма, ці там Мельнікава не толькі грошы, але яшчэ вось і спісы, да, і такіх сенсацый там мы можам у спецыялізаваных для этого каналах створаных, да, пачытаць там кожны дзень штук па 5. Прычым можна іх абвергнуць, да, вот як Павел Лібер з злівам нібыта, які адбыўся Новай Беларусі. Можна, як спадар спецдакладчык Парэ, да, сказаць: я, калі ласка, дадайце слово магчыма у маю заяву, я слишком нешта, значыцца, катэгарычна, але гэтага ўжо ніхто асабліва чытаць і слухаць не будзе. Справа ў тым, што па нашым медыйным досведзе дэзінфармацыя разыходзіцца, ну, разоў у 10 шырэй, чым абвяржэнне, да, чым спробы нейкім чынам все ж таки удакладніць, што адбылося, і публікацыя праўдзівых звестак. Так, а хто ж гуляе на гэтым баку укідчыкаў, да? Ну, ты ўжо сказаў, я думаю, што, канешне, КДБ за ўсім стаіць, але ці няма ў цябе адчування, што ёсць нейкая прям сетка, што вось яны аб'ядналіся, да, вось гэтыя, можа быць, за імі за ўсімі КДБ стаіць, можа быць, яны шчыра з лепшых меркаванняў, вось яны думаюць, што
Ціхановская, Стрыжак і Франак мусіць там і коордынацыйная рада з імі там і яшчэ там шэраг актараў, яны мусяць все кінуць, да, пайсці, не ведаю, працаваць на заводы, нехта новы мусіць прыйсці ачоліваць дэмакратычныя сілы. Але тым не менш, няма адчування, што яны аб'ядналіся і у такі, ведаеш, кулак і лупяць скаардынавана цяпер уже. Я не думаю, што ёсць нейкая каардынацыя. Ёсць, безумоўна, розныя групы, яны разрозненыя, я іх, в прынцыпе, бачу і у тым ліку ў сацыяльных сетках, там больш-менш зразумела, дзе якія паміж кім сувязі існуюць. Ёсць асобныя персоны, якія просто, на мой погляд, знайшлі сваю нішу і пачалі ісці ў гэты бок. І гэта таксама вельмі цікавы эфект, што фактычна няма улады, але ўжо ёсць такая, нават это нельга назваць апазіцыя, гэта такія медыакіллеры, якія там, ведаеш, былі ў 90-х у той же России, як Даренко, там яшчэ хто-небудзь, легендарныя персоны, якія мачылі всех просто на чым свет стаіць. Ну, яны за грошы, мне здаецца, рабілі. Конечно, там былі грошы, тут ці ёсць грошы, я ў гаманцы не заглядваў, але сцэнар вельмі падобны, і насамрэч ось сітуацыя з Павлом Ліберам і з гэтым хлопцам, яна, ну, абсалютна абсурдысцкая, як бы, яна даведзена да абсурда гэтымі паваленымі стульямі ў кватэры хлопца, калі хто з гледачоў не бачыў, гэта абсалютна шизовая навіна была. У кватэры беспарадак. Да, у меня кватэры беспарадак, хтосьці тут пашырудзіл. Да. Ну і як бы гучыць бредова, але людзі, якія любяць розныя канспіралагічныя тэорыі, канешне, скажуць, о, Лібер сваіх галаўрэзаў наслаў, каб там павалялі штаны, паразбрасвалі ды шкарпэткі па хаце. Ясна, што гэта ўсё, канешне, такі скрайні градус абсурда, але ж усё роўна ёсць, канешне, сітуацыі, і што вось у гэтым канкрэтна кейсе, што наводзіць на такія сумныя думкі, што гэтага хлопца ці выкарыстоўвалі, ці ён сам спрабаваў дастаткова доўга ўкараніцца ў гэтую всю сітуацыю. І гэта значыць, што нам трэба яшчэ больш пільна прыглядацца да людзей, якія да нас прыходзяць, а гэта значыць, што мы будзем яшчэ больш параноіць па тых ці іншых прывадах, і гэта не будзе ісці на карысць справе, бо гэта яшчэ больш капсуліруе нашу сітуацыю. Усё менш новых людзей можа да далучацца, таму што да іх аўтаматычна ёсць недавер. І в прынцыпе гэта адна з мэтаў, якую пераследуе ўлада і пераследуюць людзі, якія хочуць, каб наша ўся гэтая сістэма павалілася. Дэзінфармацыя, яна пераследуе ўвогуле 3 галоўныя мэты: справакаваць недавер, выклікаць раз'яднанне і спрычыніць пасіўнасць. Да? То бок, калі няма даверу, навошта я буду нешта рабіць? Да? Калі няма даверу, я, можа, далучуся да каго-небудзь іншага. Ці буду рабіць свае справы. Да? І вось чаму дэзінфармацыя важная і чаму барацьба з дэзінфармацыяй важна, уласна кажучы? Таму што гэта рэальна робіць на людзей эфект. Ёсць яшчэ такая штука, я вось яе згадаў у маркетынгу, да? Гэта 3 дотыкі, да? Што чалавек не робіць пакупку, да? Ці не заражаецца нейкай ідэяй за адзін раз. Ён там спярша бачыць рэкламны шчыт, пасля ён нешта чуе ад сяброў, пасля ён нешта там бачыць у сваіх соцсетках, і вось тады ў яго вызрывае думка, што трэба, і вось ты кажаш, што няма, відаць, сеткі, да, нейкай, да? Але калі, напрыклад, возьмем яшчэ раз кейс Лібера, да? Нейкі хлопец записывае нейкі зварот, да, там 17-гадовы быццам бы IT-прадпрымальнік, стартапер, і яго з розных бакоў падхоплівае сота, расійскае выданне, якое, як я чытаў, недзе фінансуе расійскі ж алігарх Неўзлін, да, які жыве ў Ізраілі. Слово магчыма ў гэтай сітуацыі. А я вось, бачиш, як падстрахаваўся, што я недзе чытаў. Недзе чытаў, да. Я недзе сапраўды чытаў. А з іншага боку, гэта падхоплівае Сергей Петрухін, які называе сябе народным рэпарцёрам, да. Вось ужо табе 2 дотыкі, да, а яшчэ калі хто-небудзь трэці, а ведаеш, там сябар, напрыклад, раскажа: а я вот чытаў, там глядзеў, а вот паглядзі, а што ты думаеш там, а што вы думаеце, да? Ну вось так яно і спрацуе на чалавека. Чаму мяне гэта хвалюе? Таму што, ну, гэта дэматывуе рэальна тых людзей, якія маглі б заставацца ў гэтым руху, якія маглі б дапамагаць іншым беларусам, якія маглі б нейкія канструктыўныя актыўнасці рабіць і працягваць дэмакратычны рух, урэшце рэшт набліжаючы дэмакратычныя перамены.
А калі таких людзей робіцца шмат, сетка, не сетка, я не ведаю. А колькі таких падобных на ботаў аккаунтаў, да, якія кожны дзень у кожным часе там нешта, значит, вось такое пишуць, шыраць гэтыя спасылкі, да, сварацца. Мне здаецца, што на людзей гэта дзейнічае адмоўна. Прычым гэта працуе ж не толькі на беларусаў. Напрыклад, ось я як чалавек, які жыве ў Літве, вельмі добра бачу гэтыя тэхналогіі, якія адпрацоўваюцца і на літоўскае грамадства. Ёсць таксама такая вось, ну калі мы кажам менавіта пра сеткі, то там дакладна ёсць сетка ботаў, якія ўкідваюць рознага кшталту інфармацыю хлуслівую альбо перадзёрнутую, альбо перапісаную нейкім чынам адмысловым. Гэта падхопліваюць нейкія алармісты з боку Літвы, іх не шмат, яны там адзінкавыя, але ну іх бачна, таму што у прынцыпе сама благасфера літоўская не надта вялікая. І гэта пачынае прымаць вось такі вось хвалепадобны эфект. Які сцэнар, які рэцэпт супрацьдзеяння? Ну вось, да, што рабіць? Ну як бы якую мы стратэгію прынялі, як мы працуем? І толькі адкрытую частку гэтай стратэгіі я зараз скажу, бо ёсць закрытая, тая, якая, я думаю, вельмі хацелі бы ведаць нашы апаненты, але мы сёння не будзем распавядаць. Адкрытая частка гэта тое, што мы павінны ствараць свае уласныя пазітыўныя інфанагоды. Калі людзі сабраліся, дапамаглі каму-небудзь, калі людзі зрабілі нейкую важную імпрэзу, калі людзі ўсё роўна выйшлі на вуліцы ці там прыгадалі нашых палітвязняў 21 числа. І такіх інфанагод трэба рабіць як мага больш, таму што сама па сабе інфанагода гэта дастаткова кароткажывучы інструмент. І вось гэтыя штукі, якія выкідае зараз прапаганда, на чаму іх так шмат і выкідае, каб быў пастаянны гэты негатыўны фон. Значыцца, з нашага боку мы павінны ствараць пастаянны пазітыўны фон. І таму вось мы стараемся гэта рабіць як структура, як арганізацыя. Калі мы бачым, што ёсць магчымасць зрабіць дапамогу таму ці іншаму чалавеку, мы бачым, што ў гэтага ёсць медыйны патэнцыял, мы, канешне ж, дзелімся з вами, з журналістамі інфармацыяй пра гэта. І з гэтага часам атрымліваецца вось такі добры пазітыўны прыклад. І вось менавіта такой барацьбой інфанагод хіба што і можна працаваць з гэтай сітуацыяй. Бо ты абсалютна слушна заўважыў, калі мы пачынаем апраўдвацца альбо тлумачыць, што гэта не так, то мы фактычна ўсё роўна працуем на гэты ж наратыў. Апраўдваецца, значыць, штосьці за ім ёсць. Пачаў тлумачыць, давай-ка мы паглядзім, а вось там коска не там пастаўлена, ты сказаў, што коска там пастаўлена. І всё. Як толькі ты пачынаеш гуляць на іх поле, ты праігрываеш праз тое, што ты заходзіш у наратыў, які супраць цябе ад пачатку зроблены. Ну, конечно, там нема задачы праўду. Каб нешта тлумачыць, трэба ўсё ж такі пераказаць неяк, што тлумачыш. Ты зноў жа тлумачыш, ну, пераказваеш, тыражуеш гэтую хлусню. Чым, дарэчы, нахабней хлусня, тым, як я упэўніўся, цяжэй яе абвяргаць, чым яна больш агульная. Ну, вось, напрыклад, тое, што мне муляе ўвесь час вока, гэта тое, што пачаты ходзіць людзі і пішуць, што няма незалежных беларускіх медыяў. Все праплачаныя. Вы там... Да, БТ, яно, конечно, мы разумеем, да, абслугоўвае ўладу і Лукашэнку. А вы таксама некага абслугоўваеце. Там вам жа грошы даюць, да? Вось, калі ты пачынаеш тлумачыць, што грошы даюць просто для таго, каб вось арендаваць памяшканне, святло, каб было, каб мы маглі вось выйсці ў стрым, каб былі магчымасці гэтыя тэхнічныя, а не за то, што мы нешта скажам пра каго-небудзь, да? Гэта ўжо, ну, гэты тлумачэнні высяны. Потым прыходзяць людзі, якія кажуць, ну ладно, ну не нападайце на незалежныя медыа. Ну, все мы все разумеем, што там можа быць не до конца яны незалежныя, але іншых няма, і ўжо ўсё, патрон укараніўся. Патрон укараніўся, яны не до конца незалежныя. Все не так адназначна. Яны не до конца незалежныя, але на них, ну, не чапайце. Не чапайце. Няхай будуць такія, да? Вось так гэта ўсё і працуе. Я згодны наконт пазітыўных нагодаў і згодны наконт таго, што іх трэба як мага больш. Таму што, ну, ёсць плюсы. Людзі забываюць і негатыўную інфармацыю. Там все скандалы, яны таксама застаюцца ў мінулым. Але пазітыўную яны забываюць яшчэ хутчэй. Вось. Так што трэба падкідваць у топку увесь час. Слухай, кейс Лібера мы, мне здаецца, разабралі вельмі добра. Вось я б яшчэ хацеў цябе запытацца па гэтай сітуацыі з Мельнікавай і па заяве, якую зрабіў Эмануэль Зінгерыс. Вось увогуле, гэты
спіс тых, каму еўрапейскія структуры дапамагалі ў Беларусі. Гэта цытата. Это вообще што можа быць? Ну, можа такі спіс увогуле існаваць. Каму еўрапейскія структуры. Можа Мельнікава мець дачыненне да такого спісу, да? Вот, то бок, ну, чалавек сказаў, што Мельнікава забрала з сабой не толькі грошай, але і спіс тых, каму еўрапейскія структуры дапамагалі ў Беларусі. Калі яго сота дакладна прадставала. Я думаю, што гэта дастаткова шырокае дапушчэнне, таму што калі мы ўжо фармальна падыходзім да гэтай фразы, то ў гэтым спісе павінна быць міністэрства па надзвычайных сітуацыях Беларусі, якое атрымлівала дапамогу у межах праграмы ТАСІС ад еўрапейскага звяза. Гэта дапамога ад еўрапейскіх структур. А там кожны райвыканкам, кожны другі атрымліваў дапамогу ад еўрапейскіх структур. Слупы паставілі гэтыя з светадыодамі. Шмат дзе якія штукі рабіліся за еўрапейскія грошы. Так што, ну, адыдзем ад гэтай абсурдзійскай фармулёўкі і вернемся все-таки да сутнасці пытання. Ці маглі быць у Анжэлікі Мельнікавай нейкія спісы людзей, якія палітвязі, напрыклад, якія атрымліваюць дапамогу. Я слаба сабе ўяўляю сітуацыю, у якой каардынацыйная рада, якая ў прынцыпе як орган не мае дачынення да размеркавання ресурсаў, да імплементацыі гэтых ресурсаў. Гэта не праваабарончая структура, якая займаецца наўпроставай дапамогай. Гэта не фонд Байсол, які займаецца наўпроставай дапамогай. Гэта не іншыя розныя структуры, якія дапамагаюць людзям, і мы ніхто ніколі не справаздачыліся каардынацыйнай радзе па гэтых сітуацыях. Не тое, што пра дакументы, у нас нават ніколі слуханняў не праводзілася на гэтую тэму, ні закрытых, ні адкрытых. Таму як бы ввогуле шанец, што Анжэлікі Мельнікавай могуць апынуцца такія дакументы, я думаю, стреміцца не тое, што да нуля, ён просто мінусавы. Могуць быць нейкія спісы, нейкія дакументы, якія тычацца так званага needs assessment, але яны дастаткова шырока распаўсюджаны і шмат дзе хадзілі, і, па-мойму, нават іх жоўтыя слівы публікавалі, што якія патрэбы, тэарэтычныя патрэбы ў нашага сектара. Але ж гэта толькі жаданні, скажем так, гэта наше бачанне, як ён павінна фінансавацца. Гэта не значыць, што столькі грошай далі альбо павінныя даць. Ну і самае галоўнае, што там няма фізічных асобаў. Абсалютна. Там толькі арганізацыі. Ну, напрыклад, Еўрарадыё. Так. Ну, калі ласка. Еўрарадыё можаце згадваць у спісах, якім дапамагаюць еўрапейскія структуры. Гэта факт, як і Байсол. Так што гэта секрет Палішынэля, і прынамсі адзін з артыкулаў, за які мяне судзяць зараз у Беларусі. Так што, ну, гэта не тая інфармацыя, якая можа несці небяспеку для тых людзей, якія альбо знаходзяцца на тэрыторыі краіны, альбо выехалі, атрымлівалі дапамогу ад дэмакратычных структур. Так што я думаю, што можа быць спадар Зінгеріс быў неверны працытаваны, альбо ён не до конца выразіў сваю думку, але дакладна такіх дакументаў Анжэлікі Мельнікавай быць не магло. Давай звернемся да пытанняў. Перад тым, як я пачну распавядаць, распытваць цябе пра пазітыўныя нагоды, таму што, напраўду, у Байсола ёсць пазітыўныя нагоды апошнім часам. Вось такое, напрыклад, пытанне. Апошнім часам рэжым нібы візуальна не пераследуе салідарнасць. Маецца на ўвазе салідарнасць унутры Беларусі. Нас-то пераследуе. Да? За донат Еўрарадыё, я думаю, зроблены знутры Беларусі. Ці за ахвяраванне ў бок Байсол, калі ўлады пра яго даведаюцца, ну, сладка не будзе. Да? Але вот нават зборы хворым дзецям ідуць у краіне. Ці заўважылі вы нейкую новую тактыку ў гэтым напрамку? Калі глядзець увогуле на сітуацыю, то ў 2020 годзе, не гледзячы на тое, што гэта была татальная зачыстка ўсяго грамадскага поля, я заўважыў, што ўлада не кранала такія структуры, як усе магчымыя фонды дапамогі хворым дзецям, прынамсі самі фонды. Ясна, што супрацоўнікаў пераследавалі, калі была нагода, але структуры пры гэтым не знішчаліся. Ну, усе магчымыя анаўскія праграмы, якія скіраваны у гэты кірунак, гэта розныя соцвёскі, гэта розныя фонды, якія дапамагаюць онкахворым, кардыахворым, вось гэтым дзецям, якім патрэбны гэты вельмі дарагія ўколы з спецыфічнымі захворваннямі, якія не закрываюцца дзяржаўным бюджэтам. І вось я заўважыў, што гэты кірунак, ён, в прынцыпе, уцалеў больш за ўсё. І тое, што зараз адбываецца, на мой погляд, тут ёсць два моманты. Першы, гэта тое, што ўсё-ткі па нейкіх прычынах
прычынах, па нейкіх матывах мне до конца невядомых, можа быть і гуманітарных, дарэчы, я гэтага не выкрэсліваю са спіса, улада все-таки не чапае гэтую сферу. А другі момант, гэта вельмі ўдалая каналізацыя людскіх памкненняў дапамагаць. Бо ну як бы чалавек па пірамідзе Маслоу на пэўным узроўні у яго ёсць патрэба дапамагаць іншым і шмат той яе спрабуе рэалізаваць і вось няхай яны лепш дзеткам дапамагаюць чым яны будуць там падтрымліваць нейкія грамадскія ініцыятывы якія потым будуць нам клопатам. Хочаце дапамагаць, дапамагайце дзеткам, ідзіце вось дзіцячы дом. Дарэчы, вось гэтыя гісторыі з кампенсацыяй донатаў, куды яны ідуць, яны ж ідуць не на сілавыя структуры, вот я не ведаю, нібыта у добры кірунак, нібыта, да, але так ты маеш рацыю, сапраўды чалавеку не кажуць ахвяруй на бронежылет амапаўцу, да, ці там на шчыт, ці на дручок, так. А ты пералічаеш на дзіцячы дом. Ці даходзіць гэтыя грошы рэальна туды, куды іх пералічаюць, хто імі карыстаецца і як, гэта ўжо так. Пытанне другое. Спадзяюся, конечно, што як это гадаванцы дзіцячых дамоў у Беларусі ядуць ікру лыжкамі, да, абмяркуючы па тым, што чуеш з навіну, адзін айцішнік мільён пералічыў, там іншы там столькі-то, і іх та шмат. Вось, і нешта не назіраю я такога, да, я думаю, што калі б такое было, гэтыя рэпартажы з дзіцячых дамоў проста ў прапагандзе вайшлі б таксама ў нейкую калейну, ну чаму б не зняць дзетак, якія там... Ну вось зараз падкажам і будуць здымаць. Ходзяць у РМ, да, але ў РМ у нас ходзяць Лукашенко і Пяткевіч. Па-ранейшаму дзеткі з дзіцячых дамоў чамусьці, ну да, як бы Лукашенко нават з няпоўнай сям'і, меркуючы па тому, што мы ведаем пра яго біяграфію. Уязвімая група. Вось, да, а дзеткі з дзіцячых дамоў все ж таки застаюцца з большага паза кадрам прапаганды. Таму вось ёсць нейкі недавер да таго, што гэтыя грошы ідуць туды. Але афармляецца гэта сапраўды так, як ты сказаў, каб у людзей не ўзнікала лішніх кропак, негатыўных эмоцый, так. І зразумела, што ў краіне, у якой няма контроля ні за чым, адразу вось абсалютна слушна ты кажаш, узнікае гэты недавер. І улічваючы тое, што мы ведаем, наколькі моцныя бываюць злоўжыванні ў сацыяльнай сферы, то твае словы абсалютна слушныя, што мы реально не можам пракантраляваць, нават паглядзець, што здараецца з гэтымі грашыма. Можа быць, гэта нейкі карупцыйны схематоз зноўку такі прыдуманы ўладай. Да, можа быць, калі б у нас была магчымасць праверыць, мы б праверылі і сказалі дакладна. Але ўлады, на жаль, абмежавалі нашу магчымасць даказаць, што яны маюць рацыю і хоць у нечым паступаюць сумленна. Яшчэ адно пытанне. Вось як быць з людзьмі, якія адначасова карыстаюцца салідарнасцю, але пры гэтым усіх чыхвосціць? Это да, от таго нашага кавалку размовы. А ёсць і іншыя людзі, у прынцыпе. Вось учора на прэс-канферэнцыю, якую зладзілі жанчыны экспалітзняволеныя тут у Варшаве, распавядалі пра выпадак заўхоза з нейкай калоніі, які рэальна ўскладняў жыццё палітвязняў, а цяпер стаіць у чарзе на шэнгенскую візу. І відавочна дачакаецца і атрымае і паедзе там, я не ведаю, адпачываць, глядзець славутасці і гэтак далей. Як да гэтага ставіцца? Это ж таксама дэматывуе крыху. Ну, першая частка пытання такая, што розныя арганізацыі ў нашай сферы па-рознаму падыходзяць да гэтага пытання. Хтосьці вельмі прыскіпліва разглядае кожны кейс, можа там, не ведаю, адмовіць, у выніку атрымліваецца вельмі шмат рознага негатыва. Ну, як бы заўсёды сістэма, якая працуе рэгуляцыі ўручную, яна значна больш складаная, чым тая, якая мае нейкую аўтаматыку. У дачыненні з нашымі бенефіцыарамі байсола у нас ёсць агульныя стандарты, па якіх людзі незалежна ад таго, як яны ставяцца да байсол, яны маюць права на дапамогу, на той аб'ём, які ў нас зараз ёсць, тыя магчымасці, якія ў нас ёсць. Нагадаю, што за яны чалавек, які сидзіць у турме альбо выйшаў з турмы, мае права на разовую выплату ў памеры 1000 евро і на адкрыццё персанальнага збора. Яшчэ раз падкрэсліваю, незалежнасці ад таго, як ён ставіцца асабіста да мяне, да Светланы Ціхановскай, да Павла Свердлова, да каго заўгодна. Это просто па статусе. Вельмі рэдкія сітуацыі, калі мы пачынаем разглядаць злоўжыванне
карыстання дапамогай і реально гэта былі адзінкавыя кейсы, прычым яны в асноўным былі ў 21 годзе, калі яшчэ былі нейкія махляры, якія залётныя, яны думалі, што можна па-хуткаму зрубіць бабла і і пры гэтым не трапіць пад нейкія рэпрэсіі. Але зараз уже ў 25-м все разумеюць, што з намі ўвогуле ніякі спраў не трэба мець, калі ты не хочаш праблем з боку дзяржавы. Так што да нас такі амаль не даходзяць. Таму моя асабістая пазіцыя, так, чалавек мае права крытыкаваць, мае права казаць то, што он думае, там, калі ў яго нейкія ёсць крытычныя заўважанні, нават хейціць можа, таму што гэта спецыфіка чалавека. Гэта ж не тое, што там мы добрыя ці дрэнныя ад таго, што ён штосьці кажа. Мы цалкам выканалі перад ім свае абавязальніцтвы. Часта бывае, што чалавек эвакуяваны, яму зроблена выплата, на яго зроблены збор, абсалютна все нормально выплачана, праз нейкі час чалавек пачынае хейціць. Так бывае. Мы да гэтага ставімся спакойна, стаічна і філасофскі. Калі казаць пра другую частку твайго пытання наконт таго, што вось былыя сілавікі альбо там сістэмныя людзі ездзяць у Европу, слухайте, насамрэч гэта вельмі складанае пытанне, нават з такога боку, з пункту гледжання, што мы павінны разумець, вось зменіцца ўлада, і ёсць зараз такое меркаванне, што все будуць пакараныя, за кожным там все запісанае, кожнага чалавека пасадзяць, ён адсидзіць, а можа быць нават яго там і паб'юць і што-нибудь такое. Калі глядзець на досвед люстрацыйных дзеянняў ГДР, Чехаславакіі, Польшы, усіх гэтых краін, якія прахадзілі трансфармацыю, то мы бачым, што вельмі шмат людзей, асабліва такіх нізавых выканаўцаў, яны не былі пакараныя настолькі моцна, як зараз бы хацелось бы людзям. Добра, там былі пазбаўленыя нейкіх персанальных надбавак на пенсію. Добра была забарона займаць нейкія там выбарныя пасады, ўсё астатняе. Але гэтыя людзі працягваюць жыць з намі, з тымі грамадствамі ў адных дамах, яны суседзі. І вось гэтае самае галоўнае пытанне трэба разумець, што не будзе такога, што пасля смены ўлады адразу зменіцца ўся сістэма, усе людзі абновяцца, нейкіх там новых там завезуць, справядлівых чыноўніках, добрых суддзей, все астатняе. Гэта будзе вельмі доўгі трансфармацыйны працэс. І таму зараз, калі мы бачым, што нейкі сілавік атрымлівае гэтую візу, то нашая задача зрабіць так, каб калі ён насамрэч здзейсніваў злачынства, калі ён катаваў людзей, каб ён не атрымаў гэтую візу. Аўтаматыка тут не спрацуе. Калі у вас ёсць гэтыя сведчанні, ідзіце ў паліцыю і кажыце, і дамагайцеся гэтага, таму што інакш гэта не працуе. І вось прыклад тых самых гісторый з міжнароднай крымінальнай юрысдыкцыі, я думаю, вось яны тут будуць на карысць. Бо час праходзіць, сілавікі забываюцца, думаюць, хто там мяне будзе шукаць? А гэты вось дамоклаў меч над імі вісіць. Таму чым больш такіх справаў будзе, чым больш будзе прапрацаваныя гэтыя доказы, гэтыя улікі супраць тых ці іншых канкрэтных выканаўцаў катаванняў, тым будзе лепш. Так што калі штосьці з вамі хтосьці рабіў, фіксуйце, дакументуйце, звяртайцеся ў профільныя структуры, каб гэта ўсё было у іх на стале. Яшчэ адзін кейс, пра які я хацеў цябе запытацца, гэта учорашні, звязаны з Днём салідарнасці з палітвязнямі, калі былі прызнаныя палітвязнямі яшчэ 8 чалавек, і сярод іх мы са здзіўленнем знайшлі прозвішча чалавека, якога падазраюць у сувязі з КДБ. Я кажу пра Паўла Белюціна, і вось КДБ здымае фільм пра затрыманне, абвяшчае гэта як свой вялікі поспех, але ў мяне асабіста няма упэўненасці, што гэта ўсё не была тэатралізаваная пастаноўка. Ведаеш, КДБ, для яго ж ёсць сэнс у тым, каб абвясціць, што затрымалі чарговага змагара, і заадно сказаць, ніхто там у Еўропе не ў бяспецы, берагіцесь, мы да кожнага дацягнемся рана ці позна, А калі напраўду гэты чалавек агент, а тут яго бяруць і прызнаюць ужо адразу палітвязнем по факце затрымання. Вот дзе тут логіка? Няўжо нельга было пачакаць? З тысячаў і тысячаў тых людзей, якія былі прызнаныя палітвязнямі, іх там, па-моему, 3940 чалавек, так. Могуць быць десяткі, а могуць быць і сотні такіх гісторый, пра якія мы не ведаем. І тут, бачыш, адразу там у нас пачынаюць загарацца чырвоныя лямпачкі параноі, да? Тут мы ведаем. А тут мы, нібыта ведаем пра гэтага чалавека дакладна. Нібыта, ладно, окей. Ёсць яшчэ больш яскравы прыклад. Еўген Какой-то. Гэта 100% правакатар, які ў Гомелі сведчыў супраць майго калегі і сябра Леоніда Судаленка на судзе, які рабіў розныя закіды і супраць мяне асабіста, і ён таксама прызнаны палітвязням. Як жа так яно працуе? Вот the fuck, ребята. А насамрэч працуе вельмі проста. Ёсць стандарт.
і гэты стандарт носіць мінімальны характар. Прызнанне палітвязням яно не дае чалавеку нейкую асаблівую маральную вагу, альбо там не кажа, што ён святы ці пазбаўлены розных там хібаў. Не, гэта чалавек як чалавек. Але тое, што з ім робіць улада, яно ідзе ў разрэз з праваабарончымі пастулатамі. Яна яго судзіць неправамоцна, яна яго садзіць па тых артыкулах, па якіх не павінна саджаць. Нават калі гэта правакатар какой-то. Іншыя справы, іншае пытанне, на што ён можа разлічваць потым у грамадстве, улічваючы тое, што ён нарабіў. Выйдзе, будзе былым палітвязням. Будзе былым палітвязням, але... А не стукачом... Але КДБ. Пры гэтым стукачом КДБ і ўсё астатняе. Так бывае, Павел, так бывае. Рэальна, чалавек гэта не тое, што ты там ведаеш шапку пераварочваеш, тут ты святар, тут ты д'ябал. У чалавека сукупнасць ягоных учынкаў за ўсё жыццё фармуе ягоны агульны бэкграунд, як бы. Мы ж заўсёды бачым, тут ён штосьці дрэннае зрабіў, а тут добрае, а тут яшчэ добрае. І ўсе гэтыя учынкі адзін адно альбо ўраўнаважваюць, альбо перакошваюць. І таму як бы не трэба ставіцца да палітвязняў, да ўсіх палітвязняў аўтаматычна, што гэта людзі, якія атрымалі індульгенцыю. Не, гэта толькі фіксаванне статуса неправамоцнай паводзінаў улады супраць гэтых людзей. Гэта добры адказ усім, каго учора азадачыла, неяк збянтэжыла гэтая сітуацыя. Яшчэ вось прыйшло такое пытанне, заўвага дакладна, сёння улада рэагуе на TikTok. Вось заўважаеш, як гэта адбываецца. Свежы прыклад гэта, я думаю, пакістанцы. Да? Складана абмяркоўваць гэты кейс і не ўпасці таксама ў нейкае хейтарства, ксенафобію, да? Ну, але тым не менш, той указ, які Лукашенко падпісаў учора, да, ён відавочна складзены так, каб супакоіць людзей, каб сказаць ім, гэтыя пакістанцы, ну там нема менавіта пра пакістанцаў, да, там пра іншаземных, пра мігрантаў працоўных, да, яны будуць пад татальным кантролем, все будуць на працоўных дамовах. Калі раптам хоць якое-небудзь парушэнне, адразу там затрыманне, высылка і гэта далей. І гэта ўсё караю, да, караю на месцы. Затрыманне, высылка, караю. Караю, да. Дакладней, затрыманне, караю, высылка. Вось. Як бы вот, бачиш, з'явілася гэта новая сіла, да, народная. Сілавікі запужваюць людзей, якія пішуць каментары. Сілавікі ловяць там 13-гадовых школьнікаў, якія паказваюць факі салюту і робяць з іх ворагаў народа, хаця, можа, ім проста салют не спадабаўся. Да? Вось. Ёсць нейкі рух, да? І вот тое, з чого ты пачынаў, дыялог з уладамі, да? Вось ёсць магчымасць весці такім чынам. Ну, калі яшчэ вярнуцца да тэмы, складанай тэмы іншаземных працаўнікоў, я б яшчэ хацеў заўважыць, дзякуючы тэлеграм-каналу «Савецкая Беларусь», які я просто нежнай любов'ю люблю, сёння я даведаўся, што і Белта таксама пачала працаваць у гэты самы бок. Яны выпусцілі 2 матэрыяла пра тое, як добра працуецца ў інтэрнацыянальных цэхах і брыгадах, як там ўсё налажана, як вось тыя людзі, яны, канешне, прыехаўшыя да нас, але ж яны парадачак усе весь блюдуць, і ўсё добра, і вось под мудрым кіраўніцтвам кормчего все у нас працуе. Так что так, насамрэч, гэтая рэакцыя ёсць, але я думаю, што тут не толькі ў тыктоку справа, а справа ў тым, што Лукашенко хоць і разгубіў за гэтыя свае 10-годдзі ўлады нейкую сваю чуйку, гэтую прыродную, але ўсё-таки раз-пораз яна яму не адмаўляе. Ён пабачыў, што тут пайшоў перагіб, і ён адразу пачынае працаваць у гэты бок, паказваючы, што вось, людзі, тут не трэба псіхаваць, тут мы гэта ўсё вось так зробім, вось так і вось так. Прычым, што самае цікавае, што ён же ж сам ляпнуў гэтую гісторыю пра 150 000. І зараз сам... З гордасцю. Зараз мы все павырашаем. І зараз сам з гэтага выкалупваецца. Але ў чым тут праблема, у чым для яго тут пагроза насамрэч? Калі ты робіш такія качелі са сваім падатчотным населеннем, то рана ці позна ўсё знову прыходзіць у рух. Як мы памятаем, што 20-й год спавадавала. Абсолютна безадказная і дэбільная ідэя 2017 года дэкрэт о туніяцах, потым гэта паслядоўнае гублянне такога поля, як інтэрнэт, яны думалі, што іх телек, яны ўсім валодаюць. Ну і ковід.
калі Лукашенко сказаў, што там нейкі там пераеў, не ведаю, сала з бульбай на ноч і таму памёр, як бы людзей гэта вельмі ўзрушыла. І вось яны ўсё-таки троху вучацца на сваіх уласных памылках і разумеюць, што тут вось уже перагіб і трэба назад адматываць. І улічваючы TikTok гэта дастаткова зручны і класны інструмент для хуткага прасоўвання розных месседжай. Ясна, што там свая унутраная алгарытмічная сістэма, там ёсць магчымасць хутка стаць вірусным, і людзі рэальна яго глядзяць. Там, это такая заліпательная штука, як бы, і раз-пораз просто праскоквае нейкая грамадска-палітычная тэматыка. І вось я думаю, што TikTok гэта тое месца, куды трэба ісці, і зараз ужо амаль усе медыа там актыўна працуюць рознымі метадамі, у тым ліку і ад чужым сцягам, я ўпэўнены, ёсць такія магчымасці працаваць. Ну, таму што, як бы, грэх не выкарыстаць такую магчымасць, зайсці туды і паспрабаваць штосьці прасоўваць. Так што гэта новае поле боя. TikTok і Instagram. Я думаю, вось гэта тыя тэрыторыі, на якіх зараз адбываецца гэты вось тое, што ты назваў дыялогам. Яно не зусім, конечно, пра дыялог. Яно хутчэй там ты сидзіш у доме і глядзіш, о, дождж пайшоў. Ага, значит, трэба апрануць куртку. То есть ты не пад гэтым дажджом. Як бы уладзе гэта і дождж па барабану. Яны сядзяць у будынку, але яны прынамсі пра гэта думаюць. Так што так, ёсць пэўныя механізмы. Іншае, наколькі мы зараз як грамадска-палітычныя структуры можам уплываць і ўключацца ў гэтыя працэсы. Гэта ўжо пытанне не толькі інструментарыя, а яшчэ нашай адэкватнасці ўспрыяцця таго, што ўнутры краіны адбываецца. За 5 год выраслі новыя людзі. 15 год было падлеткам, якія ў 20-м яшчэ нікуды не выходзілі. Зараз ім 20. І гэта ўжо людзі, якія прымаюць рашэнне пра стварэнне сям'і, пра тое, дзе яны будуць працаваць, яны ўжо шмат хто адслужыў войску. Так што вось гэта трэба разумець, што гэта ўжо новая генерацыя, і размаўляць з імі трэба пра тыя праблемы, тыя тэмы, якія іх турбуюць. Ці можам мы гэтыя тэмы ведаць, ці мы іх разумеем, гэта пытанне да нас. Ну, мне здаецца, што мы спрабуем зразумець. З аднаго боку, можа быць, не ўсё атрымліваецца, а з іншага боку, улады відавочна спрабуюць таксама ісці ў TikTok. І таксама, конечно, не ўсё атрымліваецца. Я б сказаў так, што ну тут сапраўды ідзе такая двубой. Да, двубой реально. Да. Яны то, мы всё там, і вось гэта вось так усе атрымліваецца. Але радуе, што гэтая пляцоўка ёсць, і ў мяне такое адчуванне, што у прынцыпе пачала ажываць там Беларусь унутры, да. Можа быць, это просто пачаў глядзець TikTok, і мне пачало падсоўваць вось гэтыя ролікі, якія записваюць беларусы, якія там скардзяцца на кошты, якіх не задавальняе, што ў Жодзіна немагчыма, оказывается, подпісы збіраць. Немагчыма збіраць подпісы. Міліцыя прыходзіць і забірае падпісныя лісты, да, і пагражае затрыманнямі, да. Ну, в прынцыпе, працуе, як працавала, да. Да, для людзей сюрпрыз, і людзі абураюцца, типа, што это такое вообще, да? Вось, то бок мне здаецца, што рэальна 5 гадоў тое, што яны прайшлі, гэта не толькі вот нагода пасыпаць галаву попелам, да, ну вот вынік які. Мы за мяжой, Лукашенко там тусуе сваіх чыноўнікаў і так далее. Але гэта і нагода для пазітыву. Людзі, як ты кажаш, 15-гадовыя сталі 20-гадовымі, 17-гадовыя ўжо выпусціліся з універсітэтаў, да, і гэтак далее, і гэтак далее. І краіна, яна ажывае. Шмат ўжо хвілін мы ў эфіры, але не магу не запытацца пра Байсол, як справы. Ну і мне здаецца, што тут таксама такое пытанне з двума бакамі медаля. З аднаго боку, Байсол рэдка збірае на нешта пазітыўнае, да? То бок, ну калі збор на Байсоле, то значыць у чалавека нешта адбылося, беда там, ці не хапае грошай, ці што-небудзь. А з іншага боку, ну закрываюцца ж гэтыя зборы, увесь час закрываюцца, і нават больш збіраюць людзям, да? Як там сітуацыя, як у нас з салідарнасцю? Ну, слухай, з салідарнасцю сітуацыя выглядае так, што калі ў абсалютных лічбах, то па адносінах да мінулага году, вось на сённяшні дзень у нас рост прыблізна 6,5% па колькасці грошай сабраных. Гэта дастаткова добры результат, улічваючы тое, што прайшло рэальна 5 год, як мы увесь дзень зараз з табой пра гэта размаўляем. Салідарнасць трывае, дзесьці ўзмацняецца, дзесьці троху слабее, і галоўныя тренды, якія можна адзначыць, што зараз хіба асноўныя магчымасці ляжаць у тых зборах,
зборах, там дзе нейкая яскравая гісторыя, дзе ёсць што расказаць і паказаць, а іх насамрэч, на жаль, дастаткова шмат, і горш сталі збірацца зборныя зборы, там дзе ведаеш, што мы сабралі 230 заявак, вось як зараз дзіцячы збор, 234 заявкі мы сабралі, і на 150 заявак мы грошай сабралі, каб выплаціць. У нас вось гэты люфт яшчэ на 80 заявак застаецца. Так што час яшчэ, канешне, ёсць, але дынаміка, якая зараз у нас ёсць, паказвае, што яна горшая, чым гэта было, напрыклад, на мінулыя каляды. Ну, гэта не значыць, што дзеці не атрымаюць гэтай падтрымкі. Мы знойдзем грошы, мы маем розныя інструменты, якія дазваляюць нам знайсці гэтыя грошы, і гэта будзе. Але для нас гэта таксама сігнал такі, што трэба перабудоўваць сістэму. Спецыфіка байсолаў высокай адаптыўнасці і гнучкасці. Мы заўсёды вельмі моцна і хутка і рэагуем на розныя выклікі, якія ў грамадстве з'яўляюцца. Калі мы бачым, што дзесьці штосьці перастае працаваць так, як працавала, мы перабудоўваем сваю сістэму. І таму, коратка адказваючы на пытанне, што з байсолам, байсол будзе працаваць, не гледзячы на той відавочны крызіс грамадскага сектара, які зараз ёсць. Пытанне ў тым, якіх маштабах, якіх памерах, якія віды дапамогі мы будзем працягваць аказваць, якія будуць скарачацца альбо ўвогуле касавацца. Да гэтага таксама трэба быць гатовым. Плюс у нас ёсць дастаткова шмат розных ідэяў, інструментаў і захадаў, якімі мы будзем шукаць альтэрнатыўнае фінансаванне, якое мы згубілі. Таму што, ну, зноўку яшчэ раз паўтару, з 2020 году наша стратэгія была такая: грошы, якія мы збіраем людзей, гэта грошы, якія ідуць на наўпроставую дапамогу. Інстытуцыянальная дапамога ад іншаземных дзяржаў і міжнародных структур ідзе на утрыманне каманды. Зараз з сыходам амерыканскіх грошай гэта сітуацыя значна змянілася. Значыць, мы будзем шукаць новыя рэсурсы для таго, каб людзі, якія працуюць в арганізацыі, маглі выконваць сваю працу. Але ў любым выпадку байсол будзе працаваць, і тая салідарнасць, якая зараз ёсць у беларусаў, яна захоўваецца. На сённяшні дзень это 11 000 чалавек, якія з пачатку года па сённяшні дзень задонацілі на байсол. Гэта такі нармальны райцэнтр, больш чым Клецк, альбо там, не ведаю, што яшчэ, Петрыкаў, дзесьці каля Петрыкава беларускай салідарнасці у нас уже ёсць. А за год прыблізна 20+ тысяч чалавек атрымліваецца. Гэта добрая навіна. Рэсурсы шукаць сёння даводзіцца ўсім, каб працягваць сваю актыўнасць. Спадзяюся, што прынамсі байсол знойдзе, а нам з вами трэба памятаць, сябры, што салідарнасць гэта, уласна кажучы, мы. Да, беларускае грамадства гэта, уласна кажучы, мы. Да, ад нас залежыць, атрымаюць дзеці падарункі, ці змогуць яны паехаць у летнія лагеры, ці хопіць грошай на тое, каб перамагчы анкалогію нейкаму канкрэтнаму чалавеку, былому палітвязню, ці пісьменніцы, ці яшчэ каму-небудзь. Давайте пра гэта не забывацца. Калі нас нешта дэматывуе, все ж таки думаць пра тое, што мы можем, да, што мы можем зрабіць, каб пазітыву стала больше, а негатыву стала менш. Вау, пафосная канцовка. Дзякуй Андрэю Стражаку, што завітаў нашу студыю. Кіраўнік байсол сёння быў у нашым стрыме, абмяркоўвалі шмат што, ну і салідарнасць галоўным чынам. Дзякуй, Андрэй, да пабачэння. Дзякуй, Павел, всім да пабачэння.